Лукашенко працягвае трубіць пра заходнюю пагрозу. Злучаныя Штаты разам з саюзнікамі плануюць сёлетнія маштабныя вучэнні ў Еўропе. Расія ж разам з беларускім рэжымам рыхтуюць стратэгічныя манеўры «Захад-2021». Ці сутыкнуцца вучэнні паводле часу і геаграфічна? Ці прыслухаецца Пуцін да клічу Лукашэнкі? І ці бачыць Кремль ворага ў НАТО? Адказы ведае Зміцер Міцкевіч. Лукашенко прызначае былога начальніка генштаба Александра Вальфовича старшынёй Рады бяспекі і працягвае старую песню пра знешнія пагрозы для Беларусі і России. Времена непростые. Шатать и раскачивать нас будут. Вы это видите уже по России. Но мы это знали и понимали вместе с руководством России еще в середине прошлого года. Для нас и для них неожиданностей здесь никаких нет. Но, тем не менее, мы должны научиться в это тяжелое время противостоять и внутренним нашим противникам, и особенно внешним. Прыклады падобнай рыторыкі ў бок захаду за апошні час проста немагчыма пералічыць. Што характэрна, практычна ўсе яны заканчваюцца адным і тым жа правядзеннем паралеляў паміж Беларусю і Расіяй ды публічнымі зваротамі да Крамля. Маўляў, паглядзіце, калі цяпер не ўзмацніць абарону Беларусі, назаўтра праблемы ўзнікнуць у Расіі. Узмацніць трэба, канешне ж, фінансава. Гэта папросту палітычная гульня, якую Лукашенко абраў для рэалізацыі сваіх унутрыпалітычных і знешнепалітычных мэтаў, асабліва тых, якія датычацца стасункаў з Расіяй, бо ў папярэднія гады Лукашенко дэклараваў даволі далёка ідучыя планы па супрацы з НАТО. Мы нават бачылі супольныя вучэнні разам з брытанскімі вайскоўцамі ў Беларусі. Гэта быў смелы ход ад Лукашэнкі, але ўсё змянілася. І мне здаецца, што з падобнай рыторыкай Лукашэнкі мы будзем мець справу ў бліжэйшай будучыні. Аднак ці рэальна Лукашенко так баіцца НАТО? Адказ лёгка знаходзіцца ў дзяржаўным бюджэце на 2021 год. Гэтак выдаткі на нацыянальную абарону і бяспеку ў параўнанні з 2020 годам узраслі, аднак зноў былі пераразмеркаваныя на карысць Міністэрства ўнутраных спраў за кошт змяншэння росту выдаткаў на Міністэрства абароны. Так, фінансаванне органаў унутраных спраў будзе падвышаным ажно на 12%. Вырастуць і іншыя выдаткі на гэтак званую праваахоўную дзейнасць. Відавочна, што ў першую чаргу рэжым збираецца ўзмацняць абарону ад народу, а не ад уяўных вонкавых сілаў. Никого этой риторикой Александр Григорьевич купить не может. В России прекрасно понимают цену и лукашенковских, и собственных рассуждений об угрозе со стороны НАТО. Более или менее вменяемые российские военные, конечно, отдают себе отчет в том, что так называемая угроза со стороны НАТО близка к нулю. Вельмі блізкай пагрозы ваеннага канфлікту вялікага маштабу няма, і так бачаць сітуацыю абодва бакі. Надалей усё адбываецца ў рамках той руціны, геапалітычнай гульні у вайсковыя шахматы, якія расстаўляюць на такой геаграфічнай дошцы, каб заняць як мага лепшую пазіцыю і ускладніць заняццё такой пазіцыі для свайго апанента. Аднак мы не можам не заўважыць, што Расія выкарыстоўвае ваенныя інструменты для павелічэння свайго ўплыву не толькі на суседнія краіны, але і далёкае замежжа. Дзеля магчымасці адказу на спробы пашырэння гэтага ўплыву ЗША разам з саюзнікамі па НАТО і рыхтуе сёлета маштабнае вучэнне Defender Europe на сваім паўднёва-ўсходнім кірунку у Венгрыі, Румыніі ды Балгарыі. Чарнаморскі рэгіён цяпер з'яўляецца надзвычай важным, бо замацаванне там Расіі дае Крамлю магчымасць аказваць ціск фактычна на ўсё міжземнамор'е. А верагоднасць выкарыстання расейцамі гэтых кропак ніколі нельга выключаць. Пуцін ужо не раз карыстаўся знешняй палітыкай для адцягвання ўвагі ад унутраных праблемаў, якіх цяпер у России не бракуе. У российских руководителей существует паранойя, связанная с цветными революциями. Им кажется, что Запад спит и видит, чтобы свергнуть их с помощью этой цветной революции. И здесь вопрос куда более принципиальный для Владимира Владимировича Путина, нежели вопрос о военном противостоянии НАТО. Расія, ў сваю чаргу, разам з рэжымам Лукашэнкі рыхтуецца да стратэгічных вучэнняў «Захад-2021», якія мусяць праходзіць у тым ліку і на тэрыторыі Беларусі. Это учение сугубо военное, как они называются у нас, стратегическое совместное учение, в России стратегическое командно-штабные учения. То есть это чисто военная составляющая, проверка, в данном случае Западного военного округа Российской Федерации, включая военно-морской флот и иные
виды войск. Ну а у нас это практически проверка всех войск. То есть для нас это действительно стратегическое учение, военная составляющая. Для России я бы сказал, что это скорее оперативное, наверное, по их масштабу. Што праўда, Расія звычайна адначасова з падобнымі вучэннямі праводзіць шэраг праверак боегатовасці войскаў па рэгіёнах краіны, што дазваляе павялічыць маштаб мерапрыемства ледзь не ў 10 разоў без фармальнага парушэння міжнародных дамоваў. Так, у 2017 годзе ў вучэннях захад прымалі ўдзел каля 13 тысячаў ваенных з Беларусі і Расіі, але ж у Расіі ў той самы час у праверках боегатовасці было задзейнічана больш за 100 тысячаў вайскоўцаў. Jeżeli chodzi o to, co robi Калі мы кажам пра вучэнні захад, то на картах яны могуць быць скіраваныя галоўным чынам на балтыйскі кірунак, Польшу і Літву. Але ж заходняя вайсковая акруга Расіі прасціраецца ад Арктыкі аж да Чорнага мора, і тым больш гэтыя вучэнні вызавуцца стратэгічнымі, а гэта мае вялікае значэнне. Адпаведна, падчас іх будуць прымяняцца сілы, якія маюць стратэгічнае значэнне: авіяцыя, ваенна-марскі флот і нават можна чакаць пускаў стратэгічных ядзерных ракет. Відавочна, Лукашенка будзе імкнуцца скарыстаць сумесныя з Расіяй вучэнні для палітычнага пацяплення ў адносінах і атрымання эканамічных бонусаў. Ёсць яго і яшчэ адзін козыр – расійскія ваенныя аб'екты ў Беларусі. Дамова на выкарыстанне расійскім бокам вузлу сувязі ВМФ пад Вілейкай і радыёлакацыйнай станцыі Волга пад Ганцавічамі дзейнічае да чэрвеня 2021 году. А новая пакуль не падпісаная. Аднак у выпадку, калі адзін з бакоў не хоча працягваць дамову, ён абавязаны не пазней, чым за 12 месяцаў паведаміць другому боку. Думаю, скорее всего, оно действительно будет подписано. Понятно, что сейчас какие-то такие нюансы есть политические. Понятно, что Лукашенко хочет и это задействовать в торге. Но, думаю, в любом случае оно останется. Потому что если оно не будет действовать, ну, мне даже интересно посмотреть, как наши милиции или военные будут выгонять российских военных с Волги или с МТС того же. Да таго ж, яшчэ ў снежні летась Лукашенка зацвердзіў план прымянення сумеснай ваеннай групоўкі войскаў Беларусі і Расіі. Абсалютна сакрэтны дакумент, што падпісваецца раз на 5 гадоў. Аднак было заяўлена, што дакумент амаль ідэнтычны адпаведнаму расійскаму плану. А гэта значыць, што ў Расіі ёсць сваё адрознае бачанне ваеннай сітуацыі ў рэгіёне. І Лукашэнку гэта далі зразумець.